Шолом алейхем, рабой сай, meine teuren liebe Freund, Havartes und Haverim, Kolleges und Коллежанкes, Jidenes und Jiden, Goetes und Goyim, wir seien noch da und geben on. І тепер на сапраўдным їдиші, бачите, написано. Heint wollen wir fortsetzen unser Schmuss wegen dem. Выдатное слово. Коли кто из вас ведает, что это такое, Масоес, памятаете, есть такая выдатная книжка, яна, до речі, недавно, несколько год тому назад вышла на вот перекладе на белорусскую мову, написал дедушка идишской литературы, наш знакомитый копыльский письменник Мендель Мойхерсфорем, Масоес Беньямин Гашлиши. Это вандраванні Беньямина Третьего. И я так само вжив это слово Масоес, але дихтер und шрайбер Мойше Кульбак Кейн Берліна. Гэта вось пра вандраванні, бадзянні, валацужнае жыццё гэтага выдатнага чалавека менавіта ў Берліне. Сёння мы з вами пастараемся пра гэта пагаварыць. Можа не столькі нават пра Кульбака, колькі пра той асяродак, пра тыя магчымасці і тыя мажлівасці і тых людзей, якія непасрэдна сюды прыехалі і якія вот нават і пра тых людзей, якія тут былі, якія стваралі нейкую культуру чыста нямецкую. І тым не менш, вот такі бабілонская культура, ну, як і тая самая вавілонская вежа, все ж таки яна вельмі хутка рухнула, на жаль. Зэдзехавек, он гот анойник, амехая, аганоя, унафаргениген, он шепт гіспайлесу, гіслаевес. Во колькі я сёння вам накруціў. Шмат усяго, колькі асалоды, натхнення і задавальнення. Все вот тут, все гэтыя словы напісаны таким чынам, тут яны ёсць. Вучыце, да. Яшчэ раз, зэдзехавек, он гот анойник, амехая, аганоя, унафаргениген, он шепт гіспайлес, он гіслаевес. Вельмі прыгожая рифма, гіспайлес, он гіслаевес. Вучыце, да. І цэлых 3 у нас сёння будуць эпіграфа. Чаму менавіта 3? Таму што, ну, вот яны яднаюць як бы їдыш, яднаюць з нямецкай культурай, з Берлінам. І, канешне ж, мы гаворым пра Беларусь. Вот такая Святлана Курс, ёсць такая пісьменніца беларуская, вельмі цікавы чалавек, дзіўны. Гэта з яе вёскі запісана. І яна абсалютна жывы чалавек, абсалютна жывая мова, не вывучаная, а сапраўдная беларуская мова. І вот прыказка: 7 уласцей не збярэш жыдоўскіх касцей. І гэта пра якраз 10-20-е гады, пра тую першую сусветную вайну і пасляваенныя часы, тую самую рэвалюцыю і грамадзянскую вайну. Калі вот это пра Палессе, это Любанскі раён, гэта палеская вёска. Калі літаральна кожны тыдзень мянялася краіна, мянялася сцягамі, мянялася уладаю, і вот, а ўсё гэта адбівалася непасрэдна, канешне, на габрэях. В першую чаргу, што кожная сволач, кожнае паскудства менавіта лічыла за гонар нейкім чынам вот прынізіць габрэяў. І, ну, прыказка гэта ёсць, дзякуючы гэтай дзяўчыне, жанчыне, мы ее будем ведать. Наступное чисто по-немецку. Der Zeit ihre Kunst, der Kunst ihre Freiheit. Кожнаму часу свое мастацтва, кожнаму мастацтву свая свабода. Гэта Людвік Вешына, ну, напэўна, маглі вы не чуць гэта імя, але гэта той самы званы, вот конец 19-го, пачатак 20-го стагоддзя, то есть над перадрэвалюцыйны, перадваенны час, калі культура першая пачынае, дарэчы, адчуваць і на сабе непасрэдна гэта адчуваць, на сваёй скуры, на сваёй спіне, адчуваць вот тыя катастрафічныя, тыя якраз вот падзеі, якія мусяць адбыцца. Яшчэ народ не ведае, не верыць, што можа не пачацца нешта такое, катастрофа сапраўдная, вайна, то, што завецца вайной, першай сусветнай. Але культура ўжо адчула, і яна пачала ламацца, пачала перайначвацца. З'явілася такое слово, як модэрн, нешта новае, сучаснае.
І разам з мадэрнам кожнай краіне свой назоў, цэлы россып гэтых назоваў. Гэта, канешне, югенштиль па-нямецку і сецесіён таксама па-нямецку. Дарэчы, тое, што вы бачыце, гэты дэвіз напісаны на доме сецесіёну. Ёсць такі дом сецесіёну, у Вене знаходзіцца, в Аўстрыі. Это не Германія, але Аўстрыя. І Людвіг Хевіш, гэта была аўстра-венгерская Германія. Ой, прабачце, імперія, Аўстра-венгерская імперія, Германская імперія таксама была. І дом пабудаваны менавіта якраз тымі архітэктарамі, якія узначалілі гэту ідэю сецесіёну, гэта мадэрна. Хто быў у Рызе, ведае, што такое Рыга, канешне. Дарэчы, бацька Сергея Михайловича Эйзенштейна быў архітэктарам, і менавіта Рыгу ён будаваў таксама ў тым ліку. І амаль што вся Рыга яна зроблена ў гэтым стылі сецесіёна. Ёсць некаторыя дамы і ў Мінску, яны засталіся часткова. І, канешне, гэта такая абсалютна новая архітэктура, не канструктыўная, а яна значна больш біонічная, жывёльная. Яна выкарыстоўвала расліны, в сэнсе не з іх строілі, а гледзячы на іх, яны малюнак архітэктуры, ён непасрэдна страчвае тую канструктыўную форму, канструктывізм, той неабходны архітэктанізм. А менавіта маляўнічая эта архітэктура спрабуе нейкім чынам змяніць свет. Ну і не гаворачы пра тое, што, канешне, увесь авангард з'явіўся якраз на пераломе 1900-х гадоў. И это все, конечно, кубизм, фавизм, и модернизм, и абстракционизм, супрематизм, и все, что магчыма назвать гэтых измов было, конечно, безліч было. И в тым ліку экспрессионизму. Немцы якраз нямецкія мастакі, мы сёння з вами пагаворым, яны якраз носьбіты менавіта гэтага часу. И апошняе гэта Мойша Кульбак, гэта наша знакамітая паэма «Райсэн», Беларусь, якую мы з вами пачыналі уже чытаць 2 тыдні, уже больш нават, 3 тыдні таму назад. І это фрагмент адтуль, мы чыталі якраз, гэта адны з апошніх слоў. «Рыбойна шэлойлам», гэта зварот да Бога, гэта Гасподь усіх нябёсаў. «Es tut sich do, was auf die Felder, was Gott nicht kein Nomen». Вось што ён, канешне, пісаў пра прыроду і пра той ранак, пра тую вясну, пра тых плытагонаў, якія бачаць узыход, яшчэ не ўзыход, а нават туманы, якія праз туманы раскрываецца той надзвычайны беларускі літоўскі пейзаж, Наднёманшчына. І якой ён, як паэт, прызнаецца шчыра, нема імя. «Возгод ніткай номен», якую нельга назваць, не обозначить. Запомните гэтае слово, я постараюся у канцы іх яшчэ раз узгадаць. І ідзем далей. Гэта наши девизы. Што-нибудь зразумелі? Ну, во всялякім разе будзем рухацца наперад. І почитаем давайте с вами Мойша Кульбака верш, які быў напісаны напярэдадні ягонага ад'езда якраз у Берлін, у Германію. Гэта быў 19-й год. У 20-м годзе ён пераехаў у Германію, некалькі год там пражыў. І у гэты Бабілон, культурны Бабілон. Мойша Кульбак, між палёў. Больш таго, гэта напісана ўжо калі вайна заціхла, гэта ўжо 19-й год. Часы грамадзянскай вайны, безумоўна. І Кульбакава сям'я, я вам казаў, яна непасрэдна на сабе адчула гэту вайну самым жахлівым чынам, таму што яны якраз знаходзіліся на той межы сутыкнення і на фронте якраз, і всіх габрэяў, і царская, расійская урад, царскі урад расійскі, царскія войскі, яны всіх, гэта былі сотні тысяч, 500 тысяч называюць, до мільёна называюць перасяленцаў. Была вся гэта лінія, вялікая лінія фронту, яна была пераселена, выселена. І ў тым ліку сям'я Смаргоніны, са Смаргоні, і Смаргоншчыны, то менавіта яны, канешне, таксама былі выселены са сваёй радзімы. Яны лічылі гэта месца радзімай. Ну і Кульбак, безумоўна, канешне, таму што гэта паэма «Райсэн», якраз Беларусь, яна якраз напісана менавіта пра гэты край, Нёманшчыну. Між палёў. На золку брыду між палёў, мне хлебчык сухі, ежа дня ўся.
як лёгка ісці, без цяжкіх кашалёў, як хутка нікуды ў жыцці не спазняўся, як добра вандроўцу ў дарозе, як файна бадзяцца па свеце далёка ад дома, і ў шабы святочны, і ў будзень звычайны, адкуль не згадае, куды невядома. Сустрэну вяскоўца старенькага ў садзе і жалюся, лёс чалавечы, не рай. Ці чуеш, Маніла? Дарэчы, вот гэтыя словы, якія напісаны вялікімі літарамі, гэта напісана літаральна так у ідыш, на ідыш. Ідыш транскрыбаваў беларускую мову. Ці чуеш, Маніла, ядуць па раскладзе, яны нам на кожны драбок бласлаўляем. Эх, дурань ты, дурань, вясковаць адкажа, чым ёсць чалавек? Просто чэрап разбіты, хай боты начысціць і гальштук завяжа, ды все паміраем. Чаго не рабіты? Байкі, братка, байкі, я пярэчу захапленне. Пасаромся, брат Маніла, май сумленне. Ты прыслухайся, як міла балаболяць балалайкі. У ціхіх вёсках ледзьве чутна, гэтак весела і смутна, як жа смутна. Вось ідзеш ты праз вёскі і гарады, запытай адкуль, куды. Ты ідзеш, або не ты, дзе ты, ведаеш, ідзеш. Я жыву ў зямлі на ўлоне, як кароўкі або коні, як жабрак ва ўсе часы, сыты кроплю расы, часам гаспадар бадзягу для начлегу дасць гумно, той з падзякай свету лягу, д'ябал Бог, усё адно. Зранку ўстаў, а свет цвіце ў кожнай кветцы і лісце, у ружом харастве, чарназёме і траве, на зямлю сырую ў пасці, пахі гною вясны, бродзяць сокі, думкі, сны, шчасце, крыкнуць на ўсе грудзі. Як цудоўна ў свеце людзі. Я ж не разумеў, дурны. Вот самае галоўнае, канешне, кульбак у апошнім радку. Я ж не разумеў, дурны. І колькі ж разумееце, вот для мяне абсалютна несутыкальныя вечышчы, несумяшчальныя дзве рэчы, дзве магчымасці жыццёвыя. З аднаго боку жахлівыя падзеі, вайна страшэнная, выселены весь род. А памятаеце ж, это ж вялікі род, 17 братоў бацькавых. І все рэвалюцыі, грамадзянскія войны. І, канешне, і вот такое шчасце, бачыце, як цудоўна ў свеце людзі. Вось што такое кульбак. Запомнілі гэты верш, да? І на ідышы. Zwischenfelder. Beginnen in Weg Zwischenfelder, bis von dem Breitel, dem Hunger gesättigt, und weiter geeilt sich in Weg, ob keinmal sogar nicht verspätigt. Gut, sehr gut ist zu sein unterwegs, und glatt in der Welt reinspannen und spannen, sei Schabes, sei Wolf zwischen Feldern und Wegen, du weißt nicht wohin und du weißt nicht von wannen. Und treffst du Apoer an altigen Ehrgeiz, beklagst du sich ihm auf dem Masel von Menschen. Ці чуєш, Маніле, sie essen Keseder und mir, ich und du, darfen Menschen, nos entfer der Poer. Ech, Durень, ты дурень, was ist der Mensch? А zerbrochenen Scharben, ён на ідышы беларус размаўляе, бачыце, sie putzen die Stiefel und trocken die Schnipslech, nor sov kol sov muss man durchstarben. Байкіс, брудер, байкіс, entfer ich schon mit Hislaives, до речі, Hislaives наше слово з вами, пам'ятаєте? Schem ich leben, брат Маніле, her sich ein zu dem Arumet auf Chikavis. Stralalayken balalaykis in der Dörfen in der Stille, doch ist etwas umet. Es ist etwas umet. Gehst und gehst, frag dich, wenn du frag dich wo. Warum frag dich wenn und frag dich wo. Warum dafür, warum steht. Und du weißt nicht und du weißt, wer bist du und was bist du. Auf der größeren Reuer Erd füttert man sich ota so wie Behemis und wie Pferd und man wächst mit Leben mit jedem Toi. Sträft man nächtigt. In der Scheier, Stammazoi, auf Leids Barot, Lutzlung, werde etwas teuer und macht nicht Tois. Zidertaivel oder Gott,
Gehst Reus, Saraheli Kirbaginen, Ros und Ros, und mehr nicht Ros, sei die Schwarze, sei die Groß, falls du zu Reuer Erd, wirst verschickert von dem Mist, von dem Saft, was fließt und jährt und schreist aus von ganzer Brust. Dieser Welt, asa voran, und ist der Narr, hab nicht gewusst. Und ist der Narr, hab nicht gewusst. Я, дурень, не розумів того. И после таких пригожих эпиграфов и вступлений давайте перейдем до нашего Берліну. Вот приближена та самая площадь Прагер плац. И Прагер Дыле зовецца якраз гэта вот как ну, кондитерская кавярня нейкая, вот эти вялікі дом, які просто перед нами знаходзіцца. И гэта быў не просто дом, гэта пансіён. І вот менавіта большую частку гэтага пансіёну, ну, общага, нашими словами кажуць, такая общага нямецкая. Не ведаю, як наколькі там былі вялікія умовы, але жылі ў ёй усе, хто толькі магчыма. Уся інтэлігенцыя, вся асабліва пісьменніцкая інтэлігенцкая, якая выехала, і выдаўцы, дарэчы, якія стваралі выдавецтва у Берліне. Яны жылі ўсе, большасць з іх жыла менавіта тут, у гэтым пансіёне. І, канешне ж, па вечарах і па днёх яны сядзелі менавіта у гэтай кавярні. Больш таго, нават былі столікі, якія былі зарэзерваваныя назаўжды для, напрыклад, для Іллі Эренбурга. Яго стаяла там друкавальная машынка, і ягоныя творы, мастацкія творы нараджаліся менавіта за сталом гэтай кавярні. Справа трамвайная лінія. Нават у Буніна есть верш на рускай мове, но я не стаў прыводзіць, тому што у нас так шмат матэрыялу. І вот менавіта ён праз гэтыя вокны, як у акварыуме, бачыць гэтыя прыплываючыя трамваі. І все ж таки 13-й год, той, што мы бачым, яшчэ выглядае сапраўдным. Зараз, конечно, эта плошча цалкам зменена, цалкам другая, тому што яна перажыла дзве вайны, Першую сусветную вайну, а другую сусветную вайну яна цалкам не перажыла. Берлін быў моцна бамбаваны, і большая частка яго не знішчыла. Але пасля 13-го года наступіў 14-й год, і вось тыя вот 4 пэўні жудасныя гэтыя найвялікшыя імперіі свету: аўстра-венгерская, германская, руская і асманская, як не дзіўна, таму і завецца сусветная вайна. Дарэчы, гэты тэрмін узнік пазней, ужо 30-е гады. Просто называлі па-рознаму вялікая вайна, яшчэ неяк вайна, айчынная вайна для некаторых краін яе звалі, да. І вось што вы бачыце. Вы бачыце менавіта тых самых вайскоўцаў той самой войны, Першай сусветнай войны, с 14 по 18 год. И в самой середине, бачите, что Ханукия, тая самая Ханукия, Ханука, 1916 год. Справа тым, что абсолютно незвычайный и, ну, не хочется казать слово уникальный, але немагчымы выпадок вот гэтых 4 гадоў войны, тое, что у двух боков, з одного боку Антанта, з нейкага боку яшчэ нехта, вот немцы там воевавши, то з абодвух боков была вялікая колькасць габрэяў у гэтым войскам прызвана. Як у французских войсках, конечно, у нямецкіх, аўстра-венгерскіх і расійскіх. Гэта, ну, 1,5 мільёна чалавек габрэяў. Гэта, ну, вот самая, як бы, больш-менш даставерная колькасць гэтых ваяроў, гэтых жаўнераў. І вот якраз, бачыце, Хануку спраўляюць нават. Снег, зіма, не ведаю, якім месцам, на жаль, не падпісана, але напісана Ханука. І ўсе гэтыя вот жаўнеры, все гэтыя салдацікі, все гэтыя форменныя, яны, бачыце, гэта все габрэі, все габрэі. І нават яшчэ, бачыце, спрабуюць в такіх умовах, у жахлівай вайне. Датна ведаеце, што гэта вайна якраз першая была хімічная вайна, калі пачаліся прымяняцца все эти іпрыты і жахлівыя газы. І, канешне, ну, лічбы, это першая вайна, такія лічбы, калі ахвяры перавалілі за мільёны, там 9 мільёнаў, 6 мільёнаў,
толькі мірных жыхароў загінула. Нешта такія лічбы жахлівыя. Прычым это все вельмі прыблізна, канешне. І Першая сусветная вайна. Вось ёсць нейкая статыстыка, конечно, вельмі умоўная, прыблізная, таму што дакладна, конечно, ніхто не палічыў гэтых людзей. Вось якая колькасць габрэяў менавіта у кожнай арміі прысутнічала. Расійская імперія ад 500 до 800 тысяч, амаль мільён. Бачыце, Аўстра-Венгрыя 300-320. Амерыканскіх войсках таксама было, яны бралі ўдзел у некаторых краінах у гэтую вайну. Германская імперія 100 тысяч, Брытанская імперія 40-50 тысяч, Францыя 35-55 тысяч і Румынія 20 тысяч. І ўсё гэта разам вот складае якраз лічбу 1,5 мільёнаў. Яшчэ адзін фотаздымак з гэтай самай вайны, іх дастатковая колькасць, цікавых ёсць, я вам нават некаторыя, можа быць, паказваў некалі. І гэта проста вот нейкі шабас, хутчэй за ўсё, я думаю, спадзяюся, што гэта менавіта так. Вот таксама тыя самыя жаўнерыкі, усе гэтыя габрэі, усе яны голеныя, рэбы, вот былі такія гарнізонныя рэбы, рабіны, і ён з барадой, ён сапраўдны габрэй, з талісам накрытым. І больш таго, вот брытанскай арміі былі створаны некалькі асобных габрэйскіх вайсковых фармаванняў. Менавіта сыходзячы з таго, што непасрэдна трэба было нейкім чынам вот, прытрымлівацца, на той час яшчэ гэта было магчыма, вось тых рэлігійных установак і, канешне ж, вось, каб нейкім чынам даць магчымасць гэта рабіць агульна, то вот брытанская імперія якраз пайшла на дапамогу габрэям і стварыла вот два, на всякий разе выдатна вядомыя гэтыя два вялікіх корпуса. Сіёнскі корпус, так зваты паганялых мулаў. Так, это афрыканская, гэта тэрыторыя вот Афрыкі і якраз бліжэйшага ўсходу, вот той самай Палестыны, на гэтай тэрыторыі яны знаходзіліся. Таму мулы там былі актуальны. Мул, то ведаеце, гэта такі гібрид паміж кабылай і аслом. Як это можно, да? Как вам это удалось? Есть такая выдатная яўрэйка, дарэчы, пісьменніца, паэт Рената Муха, яна написала такие коротенький верш, да. Мама зебра, папа лось. Как вам это удалось? Как им это удалось, да. Вот тут то же самое, да. То есть мул, да. Корпус, сионский корпус паганятых мулов. Паганятые они были. И просто габрэйский легион. И, близу так само 5000 это было. І вот ёсць фотаздымак, менавіта сфотаграфаваны самім Іерусаліме, можете сабе паверыць. З усяго свету сабраныя габрэі, гэта брытанскія, канешне ж, з'ехаўшыся з усяго свету. Яны вот все ў войску, яны все удзельнічаюць у гэтай вайне. Але гэта вот Пэсах, гэта Пэсах, святкаванне Пэйсаху, так і напісана у Іерусаліме. 18 год. Гэта ўжо самы канец, можа ўжо нават скончылася вайна. У Першай сусветнай вайне на абодвух баках канфлікту бралі ўдзел прыкладна 1,5 мільёна габрэяў. Гэта быў беспрэцэдэнтны выпадак гісторыі, калі габрэі ваявалі адно супраць аднаго ў складзе розных нацыянальных арміяў. Звычайна вы ведаеце, што габрэі ніколі... Хотя не ведаю, конечно, это тяжко казаць, калі взять, конечно, ту самую Тору, взять, конечно, все это святое писание, то пачынаючы ад того самого Авеля и Каина, конечно, и браты Иосифа, и что только не было в этой истории, и, конечно ж, и история с Исавом, тым не менш. І, безумоўна, конечно, не паўздзейнічаць. Вайна не могла на все гэтыя краіны, не могла, а яна, конечно ж, паўздзейнічала вельмі моцна, і это заразам адчуваннем крыві, адчуванне вседазволенасці, адчуванне зброі ў руках. І, конечно ж, гэта вот ёсць такое вельмі дзіўнае паняцце у немцаў. Яно яшчэ пайшло з 18 стагоддзя.
гэта як бы такія вольныя вайсковыя аб'яднанні. І фрайкоры яны зваліся. Такі ёсць, фрай гэта вольны, а корп это корпусы, вайсковыя корпусы. Тое, што зараз, вот, дарэчы, актуальна ў нас на слыху, гэта тое самае, што ЧВК. І яны яшчэ, я ж кажу, існавалі яшчэ з 18 стагоддзя. Такія напаўтайныя, яны не зарганізаваныя, яны падвяргаліся муштры, але яны нейкім чынам вот, змянялі ўладу, змянялі нейкія законы, тое, што дазваляла ім. І вот якраз паводле гэтай самай першай сусветнай вайны таксама вялікая колькасць людзей мела зброю, вялікая колькасць людзей не хацела вяртацца ў мірнае жыццё і адчулі вось тыя магчымасці валодання зброяй, і яны аб'ядноўваліся вось у гэтыя, канешне, фрайкоры, так званыя. І вот два чалавекі, якіх вы бачыце, Роза Люксембург і Вальтер Ротенау. Ну, Роза Люксембург для нас, той, хто жыве ў Мінску, канешне, гэта цэлы раён, Розачка ён завецца, і яшчэ з юнацкіх гадоў, калі я вучыўся мастацкай вучыльні, это 70-е гады 20-го стагоддзя, і это гучала вельмі гучна. Па-першае, да нельга было хадзіць, таму што гэта быў асобны раён, тады моладзеж, канешне, чужую не пускалі. Але вот нейкая багемнасць такая гэтага раёну, што гэта Розачка, на Розачцы, і конечно ж, ніхто з гэтай моладзежы не ведаў, што гэта за Розачка, што з ёй здарылася, што з ёй было. Розачка вельмі цікавы персанаж. Конечно ж, гэта сапраўдная габрэйка, галахічная, больш таго. І вот гэта адзін з тых самых стваральнікаў камуністычнай партыі Германіі, як не дзіўна. Пачалося ўсё з СДПГ, вот гэта партия Германии, да, демократичная партия Германии, и одна з самых активных, самых дзейных. Троху старейшая яе подруга была Клара Цеткин, и, дарэчы, Клара Цеткин была немка. А гэта была габрэйка сапраўдная, і яна, дарэчы, з Польшчы, взяли такого вельмі знакамітага мястэчка, Замасць, трошку я вам покажу, зараз поговорим про гэта. І вот якраз яна стала ахвярай той, ну што пасля вайны. Канешне, Германія не атрымала літаральную вайсковую паразу. Гэта неправда, гэта не так. Яна якраз ўсё ж такі ціснула, заваёўвала вялікую тэрыторыю. Ну, ведаеце, што Мінск нават быў пад немцамі у 19 годзе. І, канешне ж, вот просто яна як все свои крыніцы вычерпала, выпила всю свою воду, что могла. И колькость такую, миллионы этой армии, ну, безумоўна, вось той, что завецца зараз як бы логістика не адпавядала той колькасці і тым маштабам вайны. І просто яны выдахліся, немцы. І вось калі быў заключаны гэтае пагадненне, гэты якраз ужо непасрэдна, да, створаны як бы гэты мір, штучна створаны мір, то все немцы былі жудасна пакрыўджаны, безумоўна. І вот гэтай ідэя рэваншызму, яна вельмі хутка, вельмі рана узнікла. І, канешне ж, ну просто адчулі, што вот так лёгка можна просто зайсці ў любую краіну, там Польшчу, Беларусі, невядома якую, Расію, куды угодна, заўгодна, які бок, а тут раптам усё адымаюць, усё трэба, больш таго трэба плаціць нейкія жудасныя рэпарацыі. І, канешне ж, ну ніяк не. І вось той Версальскі дагавор, які быў падпісаны, ён, канешне ж, моцна прыніжаў немцаў. І, канешне, ідэя рэваншызму вісела ў паветры. Вось тыя самыя фрайкоры, вось чым яны займаліся. Яны шукалі, канешне ж, левых, правых. Правых і неправых яны шукалі, безумоўна. І ў першую чаргу гэта была левыя, канешне, вось тыя, хто бліжэй быў да дэмакратычнага руху, хто быў да, безумоўна. І, канешне ж, гэта быў антысемітызм, безумоўна. І вось гэтыя двое людзей, Вальтер Ротенау, вы можете не ведаць, у нас няма ў Мінску вуліцы Вальтера Ротенау, але гэта вельмі багаты чалавек, габрэй таксама сапраўдны, прычым нямецкі габрэй, радавы
багаты, ён нават дайшоў да, ён быў 21 годзе, яго забілі, ён быў нават міністрам замежных спраў Германіі, якраз у той час, калі яго забілі. Больш таго, ён мецэнатам быў всей, спачатку ён быў катэгарычна супраць пачатку вайны, вот гэтай першай сусветнай, яшчэ першай сусветнай. Але пасля, калі все ж таки все развязалася і трэба было ратаваць людзей, то безумоўна ён все свае магчымасці, бізнесоўскія магчымасці ён прыклаў на вайну, больш стварыў цэлую прамысловасць, і тым ліку хімічную прамысловасць, вайсковую прамысловасць. Цалкам армія як бы трымалася на ягоных магчымасцях індустрыяльных. І але ён быў габрэй, і гэта все ведалі. І Роза Люксембург была габрэйка, канешне ж. Хоць яна была катэгарычна супраць пачатку вайны, катэгарычна супраць вайны ўвесь час. Яна прасядзела амаль што всю вайну ў турме у нямецкай. І тым не менш, яна такая прыгожая дзяўчына, маладая зусім дзяўчына, яна стала ахвярай, спачатку яна, разам з Карлам Ліпкнехтам, амаль што ў адзін дзень іх забылі ў снежні 19-го года. Менавіта это фрай гэтай кампаніі. І уже праз 2 гады якраз тое ж самае стала з Ратэнаўмам. То есть тое, што напэўна чакае, выдатна ведаеце, што было пасля Другой сусветнай вайны, нават на тэрыторыі СССР, як жорстка прыходзілася наводзіць, хоць спрабаваць навесці нейкі лад, парадак, невядома што, таму што, любая вайна параджае гэта, безумоўна, той жудасны бандытызм, тую жудасную неразберыху і той жудасны беспредел, канешне, катастрофа і катаклізм, гэтыя словы. І, на жаль, грэкі, я не сказаў пра трэцяе слово нічога, гэта якраз катарсіс или катарсіс, гэта якраз нібыта грэкі лічылі, што пасля той жудаснай трагедыі, тэатральнай, правда, трагедыі, павінны наступіць тое, прыйсці некае пачуццё якраз вырашэння ўсіх праблем. Гэта і завецца катарсісам. Шчасце некае павінна прыйсці. Маральнае, безумоўна, духоўнае, всярэдзіне у нас у саміх. Ніякага катарсіса і катарсіса не наступала і не прыходзіла, канешне, ні пасля якай вайны. І, канешне ж, пасля падзей, якія перажываем мы зараз, нічога добрага чакаць не прыходзіцца. І якраз тут яны оба на марцы, бачыце, гэта 30 якраз год был, не юбілей, гэта былі угодкі, in memoriam напісана, ў памяць, Карл Ліпкнехт і Роза Люксембург. Карл Ліпкнехт, дарэчы, немец быў, але таксама ён быў камуніст, і, канешне, ён таксама лёг на плаху. Прычым самым жудасным чынам, наколькі гэта ўсё я, конечно, мне не хопіць у мяне мужнасці казаць праўду пра тое, што адбывалася з гэтай жанчынай, што з ёй зрабілі, дзе яе знайшлі. Вы самі можете паглядзець, но это настолькі нечалавечна, настолькі жудасна, гэта не варварства, гэта канібалізм нейкі. Невядома што. І замасць, каб не казаць пра гэтыя жудасці вайны, пра жудасці чалавечых паводзінаў, хочацца проста вам паказаць прыгожы горад, замасць, дзе яна магла жыць шчасліва, быць самым шчаслівым чалавекам. Гэта рэнесансны горад. Ён цалкам створаны па праекту аднаго чалавека, Бернарда Маранда, італьянец, венецыянец. Мой чалавек, мой. Для мяне Венецыя трэцяя радзіма, Грэцыя другая, Венецыя трэцяя моя радзіма. 580 год, это познее адраджэнне. Цалкам тое, што вы бачыце, гэта не толькі схема, гэта натуральны горад. Ён захаваўся амаль што цалкам да гэтага часу. Ён ёсць, можете тут з'ездзіць. Я быў там аднойчы, правда, не некалькі гадзін усяго праездам, але бачыў цэнтральную плошчу, бачыў цэнтральную, на жаль, нават і сінагогу бачыў. Больш таго, была у той жа час, в канцы 16 стагоддзя, пачатку 17 пабудавана мураваная сінагога. І яна захавалася, нават немцы яе не разбурылі, яна была моцна пашкоджана, канешне, ў часы вайны, але захавалася. Бернарда Маранда. Вось куды трэба ўкладаць чалавечыя сілы, чалавечую моц. Не ў разбурэнне, канешне ж, у магчымасць нешта стварыць, стваральнасць. І стваральнасць, культура прырастае па кроплі,
ну, по каліўцу, по самому маленькому, разбираецца яна імгненна. Одна вайна можа разбурыць цэлыя краіны, гарады, якія тысячагоддзямі будаваліся і рабіліся. Вось як зараз выглядае той самы цэнтральны пляц, гэта ратуш, это быў, ён меў магдыбургскае права, гэты горад, канешне, гэта быў такі Ян Замойскі, ён пад ягоным як бы магнацтвам, гэта ягоны быў дом, ягоны горад быў. І вот нават бачыце, вот з птушынага фотаздымкі гэтыя нелегальныя, іх нельга пэўне друкаваць, за іх трэба плаціць за ўсіх, но вот інтэрнэт дазваляе нейкім чынам з самімі надпісамі гэтай фірмы, якая прадае гэтыя фотаздымкі, сфотаграфаваць. І ну для нашай як бы нашага асяродку гэта можна дазволіць сабе, конечно. Ну просто хацелася вам радасна паказаць вот той прыгожы горад цалкам. Бачыце, вот нават тыя муры, якія вы бачылі на той схеме, яны якраз захаваліся, яны ёсць, прысутнічаюць. Цалкам горад захаваўся. Гэта Польша, каля Любліна, недалёка ад Любліна, 80 километров, здаецца, ад Любліна, паўночна, недалёка ад Львова, вот з Украіны, ну, гэта была Аўстра-Венгрыя, дарэчы, у гэтыя часы. І вось тая самая сінагога Замосць, больш таго, гэта радзіма не толькі, ну, яшчэ 16 стагоддзя ўжо габрэйскі род там вёўся, то, канешне ж, і славутых габрэяў там хапае. І вот адзін з іх, самы знакаміты, канешне, гэта якраз унук едышнай літаратуры, гэта Іцхок Лейбуш Перец. Мы пра яго шмат разоў казалі, і менавіта гэта ягоная радзіма. Больш таго, вот удзячныя замосцяне зараз назвалі ягоным імям гэту вуліцу, і на гэтай вуліцы знаходзіцца тая самая сінагога. Дарэчы, вот, да, і ў краіне ёсць падобныя архітэктурныя збудаванні якраз такім самым стылі зроблены. Жоўкве, здаецца. Но гэта Замосць. Цалкам яна адрэстаўравана, вот я вам нават пакажу інтэр'ер, гэта інтэр'ер Google Maps, таксама аўтарскія правы, но тым не менш, ну вот мне няма фотаздымка ў сярэдзіне гэтай сінагогі. Вот гэта пасля рэстаўрацыі. У 2000-х годах была зроблена цалкам рэстаўрацыя, но горад заслугоўвае, это адна з турыстычных меккаў Еўропы. І райце сваім дзецям, унукам, каб абавязкова, калі яны будуць мець магчымасць, наведаць і Люблін, і, канешне, Замосць. І зноў вяртаемся ў нашу кавярню. Гэта інтэр'ер, таксама інтэр'ер, але не сінагогі, інтэр'ер той самай кавярні. Прагер Дыле. Дыле гэта, значыцца, вялікі пакой, комната такая, ну, ён як зал адзін, заля такая, заля. Тэатральная, музычная заля. В дадзеным выпадку ядальня. І, канешне, як заўжды, я нікуды не паспяваю, но тым не менш, не будзем спяшацца, у нас час ёсць яшчэ, і я маю на ўвазе будучы, таму будзем з вами рухацца па магчымасці. Добра, даруйце мне, калі што, можа, вашы спадзяванні нейкія другія, але, ну, хочацца нешта шчырае сказаць і добрае, і ў тым ліку, канешне ж, не забыцца на тое, дзе мы жывем, і як мы жывем, і чым мы жывем. І тое, што вы бачыце зараз, это яшчэ адна. Кафе гэтых былі дзесяткі, канешне. Весь Берлін быў такіх кафе, уся эта інтэлігенцыя, яна не можа без кавы, не можа без курыва, безумоўна, не можа, каб сабрацца, пагутарыць. Бачыце, з правага боку гэтыя столікі, яны ўсе запоўнены, яны ўсе разам, яны ўсе нешта гутарыць, яны ўсе нешта вырашаюць, міравыя праблемы, імкнуцца зрабіць нейкую культуру. Ну, а з левага бока сядзіць дзяўчына. И вот той самый знакомитый, конечно, наше слово, вот там 20 год назад вельми моцна гучала гламур, то нарадзілася яно значна раней, таксама ў 18 годзе. І прабачце, ў 18 стагоддзі, а не ў 18 годзе. У 18 годзе яно ўжо было нормай. І, дарэчы, нямецкае слово, я думаў, французскае, яно з нямецкай мовы. Хоць, канешне, паходжанне ягонае з лацінскай мовы, да, гэта, канешне, слова і граматыка, і графіка, дарэчы, малявання, таксама паходзіць з адзін і той жа корень, дарэчы, да. Але вось тое слово, то, якім мы вельмі часта карыстаемся, менавіта гламур, той самы шарм,
альбо нейкае чараўніцтва чароўнае. Канешне ж, нашы часы гэта ператварылася ўжо ў кіч, уже безгустоўнасць, безумоўна. Гэта адзін з такіх яркіх таксама паказальнікаў. З аднаго боку, культура вельмі, літаратура, культура, музыка, мастацтва выяўленчае, яно вельмі чулае, яно адчувае вось тыя катастрофы і тыя катаклізмы вельмі рана, яшчэ не пачаўшыяся. Тое ж самае прыблізна адчувае вот мода. Тое ж самае адчувае якраз вот, што вам казаць, вот зараз я гляджу, вот яшчэ не пачаліся гэтыя падзеі, але раптам узнікла такая мода, мой меншы сын яшчэ вучыўся ў школе, это якраз 10-11 клас, і раптам падлеткі пачалі галіць патыліцы, затылкі, такія стрыжкі, вот тое, што звалася боксам нейкім у савецкія часы. І, на жаль, дагэтуль вялікая частка людзей, нават ва ўсім свеце, ну, больш за ўсё, конечно, тут у нашай тэрыторыі, яны да гэтага часу брыюць гэтыя свае патыліцы, затылкі. І гэта адзін з самых яркіх, самых верных, модных паказнікаў, менавіта тое, што грядзе вялікая катастрофа, вялікі катаклізм. І, на жаль, вот гэта спраўдзілася. То вот гэта дзяўчына, ніякіх асуджэнняў, я не намекаю ні на што, але вот тая прыгажосць, той вот штыль, які мы паказалі, той модерн, той сецесіён, той югенштиль і все гэтыя стілі арт-нуво, арт-деко, яны па-рознаму зваліся, яны былі настолькі изысканыя, настолькі вытанчаныя, настолькі выкшталцоныя, і вымаляваныя, і вырабленыя, што, канешне, вось гэта вот для разумных людзей, хто нешта мог параўноўваць, гэта вот было нейкай трывогай, прадчуваннем. Ну, канешне ж, першую чаргу пісьменнікі і мастакі гэта адчувалі. І, ну, я вам казаў, што проста вот Вавилон, сапраўдны Вавилон. Просто некаторыя факты я вам зачитаю. Добра, што там было, што там сабралося, які працэнтаў немцаў быў, я не ведаю, але працэнт эмігрантаў менавіта з тэрыторыі Расійскай імперіі, ад рускіх і нерускіх, і, да, канешне ж, да габрэяў там была, ну, просто плотнасць надзвычайна. В Берліне 20-е гады жылі і працавалі Владимир Навоков, Ілья Оренбург, Марина Цветаева, Віктор Шкловскі, Андрей Белый, Саша Чорны, Андрей Белый и Саша Чорны вельмі добра разам гучаць, Василь Кандзінскі, Марк Шагал, Сахар Рыбак. Это все люди адтуль з Петербурга, з Москвы, з гэтага краю. Гэта толькі частка самых знакамытых, я назваў. Кафе Лев, Прауэр Дыгер, Прагер-Дыле, вот той самой, да, Пражской площади, были знаковым месцем. Это мы казали офисом русской интеллигенции. Литературный бум. Працавала у Берлине в гэтыя гады больш за 80 русских выдавецтваў. Можете сабе уявіць. Дарэчы, адны з першых адчулі рэвалюцыю, адчулі падзеі грамадзянскай вайны. Гэта якраз на мяжы, вот, як напрыканцы Першай сусветнай вайны, гэта менавіта выдаўцы. Яны адчулі, што як толькі вот бальшавікі прыйшлі да ўлады, першае, што яны взяліся за прэсу. І яны зразумелі, што ніякай волі, свабоды друку не будзе. Яны все кінуліся, канешне, у Германію, таму што ў Германіі было бязладдзе, было без времени. Вот тыя 7 уласцей, якія я вам казаў, тое ж самае было ў Германіі. Было тут і ў нас, і, канешне, тое самае было ў Германіі. І вот, ну, таксама тэатр, Бертольд Брехт, гэта гэты час усё, трохграшовая опера, гэта ўсё ставілася менавіта ў гэтыя гады. Кинематограф знакаміты, Метрополис, так, Фриц, Марлен Дитрих, это все вот с тых самых часов, с 20-х годов ідзе, да. Школа Баухаус, мы говорили з нагоды вот той самой нашей далёкай-далёкай дальнеўсходнай зямлі габрэйскай. Школа, якая цалкам перамяніла всю архітэктуру сусветную. І зараз тое, што мы маем, конечно, гэта менавіта вот все пашло ад школы Баухаус. Больш таго, вы выдатна ведаеце, што нават Тель-Авіў пабудаваны школай Баухаус таксама. Берлінскі універсітэт, а вот той самы Альберт Эйнштейн таксама жыў там, ён таксама працаваў менавіта тут і менавіта в Берлінскім універсітэце, да? Вот ён сам аўстрыяк, ну, конечно, габрэй першую чаргу. І хацелася б казаць пра мастацтва. Вот як не дзіўна, нямецкія мастакі самыя знакамітыя, і Отто Дикс, і Йорг Гросс.
Абодва не падтрымалі і першую вайну, хоць ім прыйшлося нават самім нейкім чынам удзельнічаць у гэтым ва ўсім, але прынцыпова паўсталі супраць другой сусветнай вайны. Вось той гітлерызм яны цалкам не прынялі. Хоць яны былі вось проста на вяршыні гэтай хвалі, вот я назвалась новая рэчаіснасць альбо нямецкі экспрэсіянізм. Вельмі жорсткае мастацтва, вельмі крытычнае, вельмі катэгарычнае, якое просто вот адпавядае якраз тэрміну вайна ў жывапісу. І тым не менш, вот яны якраз былі адны з самых моцных якіх супраціўнікаў якраз всіх войнаў і непасрэдна вот Первой і Другой сусветнай вайны. Давайте трошку паглядзім іх. Добра, яшчэ у нас ёсць троху минуток. І вот злева портрет, бачыце, абсолютно, не хочется казаць слово фашизаваны, але вот які выгляд даст пад брывей нямецкі. Гэта фотаздымак, зроблены мастацкі фотаздымак. Абсолютно симметричная фізіяномія. Вочы адкрыта наглавата глядзяць. Тое ж самае, дарэчы, і на аўтапартрэце. Жывапіс уже з правага боку, хоць ён так у 3/4, тым не менш вот погляд такі ж самы падазроны, так? І бачыце, якія пальцы на правай руцэ, якая ўнізе, скручаныя. І гэта шмат аб чым гаворыць. Канешне, гэта нейкія надзвычайныя эмоцыі чалавека. Хоць адразу я вам сказаў, што гэта за чалавек быў і якой павагі ён заслугоўвае агульначалавечай. Таму што ён менавіта вот один з немногіх людзей, як, напрыклад, пісьменнік Томас Ман, які афіцыйна заявіў аб тым сваім несагласі з гітлерызмам. І вось ягоны жывапіс. Трошку паглядзім некалькі карцін, каб вы проста мелі ўражанне, што якой асяродак вот акаля вось гэтую всю літаратуру, усі гэтую. Таму што там было напісана ў гэтым горадзе за гэтыя 3-4 гады было столькі створана кніг, столькі напісана літаратуры, столькі на розных мовах, і у тым ліку на ідыш, кульбак у тым ліку. І, канешне ж, зразумець, чаму, як адбываецца, што, канешне, павінна быць вот той моцны бабілонскі нейкі суяднання і літаратуры, і выяўленчага мастацтва, і архітэктуры, безумоўна, музыкі, тэатра, все гэтыя культуры, і вот менавіта гэтай вот агульна Gesamtkunstwerk па-нямецку это завецца, спалучэнне ўсіх мастацтваў, аб'яднанне ўсіх мастацтваў, сінтэз мастацтваў. Толькі гэта магло вот за гэтыя 3 гады нарадзіць такую колькасць сапраўднага, выдатнага, агульначалавечага мастацтва. Карцёжнікі. Вайна, бачыце, 24 год. Уже прайшла тая вайна, гэта яшчэ не наступіла, але прачуванне яго ўжо было. Я ж вам казаў пра тых забітых вот камуністаў і габрэяў. Яшчэ адзін Прагер-стрит, дарэчы, вот гэта самая пражская вуліца, якая выходзіла на пражскую плошчу, і на якой знаходзілася тое самае пражскае Прагер-біве кафе. Георг Гросс, яшчэ адзін мастак таго ж самага стылю, і вот дзве ягоныя карціны прадстаўлены. Бачыце, гэта, канешне, вельмі крытычна, вельмі з правага боку слупы грамадства, так он столпы, как это по-русски громадство, общество, не общество, некое слово есть яшчэ одно. Эліта, карацей, гэта самая эліта, но гэта абсолютно карикатурныя вобразы, гэта крытычна, гэта гаршкі на галаве, гэта, канешне, рожы, твары, і з левага боку шэры дзень, контраст. Вот той вайсковец, які прыйшоў з вайны, ідзе за гэтым нейкім чыноўнікам без рукі, вайсковец. І, давайте, напэўна, яшчэ прачытаем вот 2 гэтых успаміна. Гэта напісала Марына Цветаева ўнізе, а ў версіі яе дачка яе, Арыадна Эфрон. Яна была зусім падлеткам у тыя гады, яны разам яны былі у Парыжы ў той час. І што піша Арыадна Эфрон? Конечно, уже, коли дорослая стала, письменницей стала. Кафе «Прагер-Дилер», перекресток, на котором встречались все, являлось неким скромным провозвестником всех будущих Монпарнасов эмиграции. За его столиками, как ни в чем не бывало, решались судьбы мирового отечественного искусства. Судьбы мирового отечественного искусства. Это правда, соправдная правда. Также самого Отечества и всего мира заключались издательские договора
договоры, наверное, надо правильно, завязывались и развязывались деловые и личные отношения, вспыхивались ссоры и наступали перемирия за чашкой послевоенного эрзац кофе или за кружкой пива. Фронт страницы былого. Марина Цветаева в пленном духе вспоминает: Берлин, Прагер-Дили, на Прагер-Плац, столик Оренбурга, я вам сказал, обрастающий знакомым и незнакомыми, оживление издателей, окрыление писателей, обмен гонорарами и рукописями. Ну, як вершия напише, конечно. Страх и то, и другое скоро падет в цене. Сапраўды, в 24 годзе инфляция знікла, и знікла всякая магчымасць друкавання за копейки, за невялікія даляры, якія мелі, кого былі яны даляры. Можно было все зрабіць, что завгодна. И гэтыя 3-4 гады вот як раз зніклі. Да, сижу частью круга окружающего, яна про себе. Там яна и сядзела, да, и там яна и жила, до речі, да, над Оренбургом яна жила, здаецца. Але в письме к Александру Бахраху Борж жестко напишет: все эти деления на тело и дух, жестокая анатомия на живом, выборничество, эстетство, бездушие, упомянутые Прагер-Дили, этим цвели. Так и знакомая вам Прагер-Дили, я не надо, разумею, это ее повторение. Здесь сплошной расчет, совместительство, как закон, трагедия, прикрытая шуткой, оскорбление под видом откровений. Ну вот она уже отчувала, что это все катастрофа, что это уже... И, конечно, добром не скончится, безумовно. Ну, я вам кажу, что люди мастацтва, яны маюць магчымасць прадчуваць. И апошняе, что я вам яшчэ хотел сегодня сказать, роман «Гуль», это, я вам раю звярнуць увагу, ёсць, здаецца, «Жизнь» Фукса, завецца ягоны твор. Ён на рускам мове, нават ёсць, я знайшоў учора выпадкова фрагмент, калі ён дае інтэрв'ю по-руску, ён расказвае. Ён напісаў вот «Жизнь» Фукса, ён быў удзельнікам, ён пражыў 90 год. Прожил в Америке, дякую Богу, остался живы. Але ён юнаком, абсолютно молодым человеком, трапил у царское войско, трапил на Первую светную войну, и ён брал удел непосредственно во всех на ягоных вачах, ён был неким нижайшим чином офицерским, и ён на ягоных вачах отбывалась вся эта подея. Спочатку война, после вот першая как раз царская вот адыход ад улады. И все, что отбывалось громадянской войной, он сам брал удел у розных Корнилов, и, здаецца, Деникин, яшчэ нешта. Цудом застаўся жывы, і ён гэта все опісаў падрабязнейшым чынам. Просто живые ўспамін, потому что ён напісаў это 20-е гады яшчэ. Это все яшчэ ўсяго жыло. И, конечно, это жах вот той правды войны. Это вот менавіта, калі вы хочете даведацца, что такое революция, что такое война, что такое громадянская война, то можно не глядеть сегодняшний телевизор или интернет, але вот почитать романа Гуля. Альбо послухать его, там литерально 20 хвилин, здаецца. Это есть у вводным доступе в интернете знойдзеце. По ягоным імя и «Жизнь» Фукса завецца гэты твор мастацкі. Добра. Апошняе, что я вам хочу сказать и зрабіць, и это мы все пропустим, добра. Пробачьте, да. Я знайду. А мы с вами маем композицию, и, конечно же, мне хочется кончить нашу размову с вами, конечно, Мойше Кульбаком. Ягоный верш уже написан в Берлине. Коротенький. Мойше Кульбак. Es treft, als de Welt sin Karäuf auf verborgenem Nigen, dann wird auf Rege geheiligt das Leben. Es schwimmt daraus jenet vieles, was wären vor jedem verschwiegen, also neuend, also übergegeben. Dann gleibt man, als jeders Elend ist schwer, ist nicht überzutragen. Es ist jedem Bruch, also unmenschlich tief, als man kann nicht reden, nicht klagen, und doch. Пам'ятаєте, то, что поля так цвітуть, і починається життя, що немагчыма выразить словами. А тут ён кажа про ту глибину чалавечага гора, тых страданий, нейкіх неусталяванасці жыццёвых, что таксама кон ніжткай рейден, немагчыма выказаць, немагчыма выплакаць. Але ж ён канчае, а все ж таки, дох.
Вось такі сумны верш ягоны. Ну, калі трэба, я магу перакласці дакладна, вот перакладзе Сергея Шупы, гэта як бы падрадкоўнік ягоны. Да. Бывае, што свет заспявае таемны напеў, тады на хвіліну асвяціцца жыццё. Паплывуць тады тыя малітвы, якія замоўчвае кожны, так блізка і так аддана. Думаецца тады, што самота ў кожнага цяжкая, невыносная, што нягода ў кожнага так не па-людску глыбокая, што немагчыма не гаварыць, не рыдаць. І ўсё ж. Дзякуй вялікі. Seid mir gesund, stark und matzlich. А größten Dank, а шейным Dank, мои дороженькие.